Небяспечны турызм. Аварыя ў Грузіі забрала жыцці 4 беларусаў. МЗС заклікае быць пільнымі. Прадавай беларускае. Маркетплейсы абавяжуць прасоўваць тавары дзяржаўных прадпрыемстваў. У гатовасці да вайны музейным калекцыям вызначылі шлях эвакуацыі. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю гаспадарства і запрашаю. Смяротная аварыя ў Грузіі. 4 беларусы загінулі і яшчэ 15, у тым ліку непаўналетнія, атрымалі пашкоджанні рознай ступені цяжкасці. Мікрааўтобус, які перавозіў беларускіх турыстаў, з'ехаў з дарогі і перакуліўся. Усіх пасажыраў і кіроўцу змясцілі ў шпіталі. Апошняга дадаткова ўзялі пад варту. Падрабязнасці ў Аліны Скрабуновай. Здарэнне адбылося ўвечары 12 жніўня на горнай дарозе паблізу села Гомес-Мта ў рэгіёне Гурыя. Паводле МУЗ Грузіі, па віне кіроўцы, мікрааўтобус з'ехаў з дарогі і перакуліўся. У аўтобусе знаходзілася 19 грамадзянаў Беларусі, 4 з якіх загінулі. Мы потрясены произошедшей трагедией и выражаем глубокие соболезнования семьям погибших. Желаем скорейшего выздоровления пострадавшим. МИД во взаимодействии с грузинской стороной окажет все необходимое содействие в репатриации тел и возвращении белорусских граждан на родину. Высокагорнае сяло Гомес-Мта, з якога вярталіся беларусы, звычайна наведваюць, каб палюбавацца заходам сонца. Дарога адтуль сапраўдны горны серпанцін з паваротамі на 180 градусаў. Каментары відавочцаў з'явіліся ў тэлеграм-канале «Батумчык». Мікрааўтобус спускаўся ўніз ужо, але ў кіроўцы былі праблемы з тармазамі. Ён спрабаваў выруліць у правы бок, але машына адскочыла ў бок абрыву, перакуліўшыся праз плот. Чаму яны пішуць, што 4 чалавекі загінулі, калі загінула 5? 2 з нашага гатэля і 3 з суседняга. Аўтобус быў зусім новы. Было сапраўднае пекла. Заціснутыя ў грудзі металу людзі і 5 загінулых. Усярэдзіне ўсё сціскалася ад жаху. І тым не менш, паводле афіцыйных дадзеных, загінулых 4. Таксама МЗС Беларусі паведаміў, што 11 пасажыраў аўтобуса дастаўленыя ў лякарню Батумі. Сярод іх 6 непаўналетніх, а 4 чалавек у больш цяжкім стане адвезлі ў бліжэйшыя больніцы гарадоў Озургеце і Чохатауры. Адну з больніц наведаў міністр аховы здароўя Грузіі. Сотрудники дипмиссии Беларуси в Грузии находятся на месте происшествия и оказывают всю необходимую помощь. К ним в ближайшее время также присоединится посол Беларуси в Грузии Николай Рогощук. Посольство поддерживает постоянную связь с криминальной и патрульной службами города Азургети, руководством клиник. Кіроўца аўтобуса таксама з траўмамі знаходзіцца ў больніцы. На яго, як падазраванага ў справе аб парушэнні правілаў дарожнага руху, накладзены арэшт. Предположительно, отказали тормоза в этом микроавтобусе. И тоже предположительно это транспортное средство не было пройдено техосмотра. Водитель выпрыгнул до удара. Поэтому, и само происшествие произошло на спуске. МЗС заклікаў беларусаў, якія адпачываюць у Грузіі, звяртаць увагу на тых, хто аказвае ім турыстычныя паслугі. Паводле Рамана Кісляка, які сам ужо некалькі год жыве ў Грузіі, на мясцовым турыстычным рынку няма буйных аператараў, якія б клапаціліся аб усіх стандартах і бяспецы турыстаў. И водитель должен, безусловно, учитывать все эти моменты, потому что иногда, и я тоже попадал в такие ситуации, когда туда едешь, там, в горы, мы ехали нормально, а назад водитель спешит и мчится, как бы несмотря ни на что, и так, поэтому могут быть ошибки и, соответственно, и технические неисправности, которые приводят к трагедиям. К сожалению, вот это особенность местной грузинской туризма, скажем так. Гэта не першае сёлета смяротнае ДТЗ ў Грузіі з удзелам беларусаў. 2 тыдні таму ў Батумі у выніку сутыкнення мікрааўтобуса з легкавіком загінулі 2 грамадзян Беларусі. 12 атрымалі пашкоджанні. Аліна Скрабунова, Белсат. Пажар, пра які не было афіцыйных паведамленняў. Тым не менш, сёння каля паловы на 10 раніцы над Гомлем уздымаўся чорны дым. Магчыма, агонь ахапіў сховішча мазуту альбо нават вайсковую частку. Мяркуючы паводле здымку, апублікаванага ў тэлеграм-канале «Флагшток», інцыдэнт адбыўся на ўскрайку Новабелецкага раёну абласнога цэнтру.
Менавіта там знаходзіцца вайсковая частка, дзе захоўваецца аўтамабільная і лёгка браняваная тэхніка, а таксама гаўбіцы. Побач жа месціцца і кацельная заводу «Крышталь», на тэрыторыі якога ёсць сховішча мазуту. Асабістая лекарка Лукашэнкі Алена Казак стала ўладальніцай сеткі аптэк у Беларусі. Расследавальнікі з бюро «Медыа» разам з кіберпартызанамі высветлілі, як да яе перайшла кампанія «Лігматон», якой раней разам са сваёй маці валодаў Георгій Тапузідзіс, сын набліжанага да Лукашэнкі алігарха Паўла Тапузідзіса. У «Лігматоне» Казак працаўладкаваная з ліпеня 2024-га. Пры гэтым спачатку была запісаная з іншым імем па бацьку – Уладзіміраўна, якое пазней выправілі на Георгіевну. Расследавальнікі мяркуюць, што асабістая лекарка Лукашэнкі валодае лігматонам ледзьве не ад пачатку працаўладкавання ў ім. Адметна, што ў гэтай кампаніі галоўнай спецыялісткай па камерцыйнай дзейнасці афіцыйна значыцца яшчэ адна фаварытка Лукашэнкі – Марыя Васілевіч. Я бы не сказал, что это прямо широкая практика, однако она существует, и какие-то наиболее близкие фаворитки Лукашенко получают бизнесы, да, причем в случае с той же Еленой Казак на данный момент вот она в 3 юрлицах, то есть у нее 3 компании уже есть. И вот последний вот этот Лигматон, наверное, это самая крупная из тех, что нам известно среди вот фавориток, да, потому что это прямо хорошая такая действующая фирма с сетью аптек по всей Беларуси, у них хорошие финансовые показатели, да, там годовая выручка, чистая прибыль, прекрасная. Больш за 25 мільёнаў рублёў Нацбанк назваў суму стратаў ад несанкцыянаваных плацежных аперацыяў цягам 7 месяцаў гэтага года. Амаль 93% ад гэтыя сумы былі скрадзеныя пры выкарыстанні сацыяльнай інжынерыі. То бок, калі замест тэхнічнага ўзлому махляры дацягваюцца да чужых грошай праз псіхалагічныя маніпуляцыі і падман. Адзначу, што цяперашнія страты на 3,5 мільёны рублёў меншыя, чым за аналагічны перыяд летась. Таксама айчынныя банкі здолелі перадухіліць крадзяжы на агульную суму больш як 4,5 мільёны рублёў. Чыноўнікі спрабуюць выратаваць дзяржаўныя прадпрыемствы рукамі прыватнікаў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прымусіла буйныя маркетплейсы, у тым ліку расійскі Озон і беларускі онлайнер, прызначыць спецыяльных прадстаўнікоў для працы з айчыннымі вытворцамі. То бок, на прыватныя кампаніі фактычна перакладаюць працу дзяржаўных менеджераў. Ці дапаможа гэта ўратаваць беларускую эканоміку, разбіраўся Зміцер Смак. Літаральна пару клікаў, каб замовіць модную кашулю ці шампунь. Беларусы прызвычаіліся да інтэрнэт-крамаў, але купляць тавары дзяржаўных прадпрыемстваў не хочуць і ўсё больш абіраюць імпартнае. Паводле свежых дадзеных Белстата, за першыя 6 месяцаў гэтага года Беларусь купіла за мяжой тавараў на 26,5 мільярдаў долараў, а прадаць змагла амаль на 3 мільярды меней. То бок краіна траціць больш грошай, чым зарабляе. Замежныя канкурэнты, якія працуюць па законах рынку, перамаглі беларускіх чыноўнікаў, якія працуюць па загадах Лукашэнкі. Але мясцовыя начальнікі вырашылі змагацца з адмоўнымі эканамічнымі паказнікамі старымі мерамі. Інтэрнэт-гігантаў прымушаюць прадаваць беларускае. Цяпер кампаніі абавязаныя самі трымаць персанальных супрацоўнікаў для дзяржаўных заводаў і самім рабіць іх працу, прасоўваць прадукцыю. Спроба зноў вмешацца ў працэсы, у якіх відавочна дзяржава не павінна наогул вмешвацца, бо рынок працуе не так. Калі гэтая прадукцыя падабаецца кліентам, тады яны яе пакупаюць, а калі не, то вы што не рабіце? Ну, трэба ім кніжкі па эканоміцы чытаць. Пад жорсткі кантроль ужо трапілі расійскі інтэрнэт-гігант Озон, беларускія пляцоўкі онлайнер і Еўраопт, да іх долучыліся сервісы дастаўкі Яндекс.Еда, Деливио і маркетплейс кветак Флау-Вау. Ад удзелу ў гэтай ініцыятыве пакуль ухіліўся найбуйнейшы гулец рынку расійскі Wildberries, склады якога пад ударамі украінскіх беспілотнікаў гараць па ўсёй Расіі. Адметна, што пагадненне з чыноўнікамі не падпісаў менавіта той маркетплейс, якому Лукашенко першаму хацеў навязаць беларускую прамысловасць. По Wildberries.
Они готовы расширяться здесь и продавать. Вопрос, что продавать? Мы стремимся к импортозамещению. Імкнуцца і дагэтуль, аднак у вайне Лукашэнкі з імпартам пакуль разгромна перамагае імпарт. За апошнія 5 гадоў ён вырас больш як на 15 мільярдаў долараў, а ў мінулым годзе дасягнуў гістарычнага максімуму. На выпадак чарговага фіяска Лукашенко прадугледзеў для маркетплейсу план Б. Но если вы богатые, ну давайте немножко дадим тем, кто бедный, и кто хочет, вернее, кто должен получить эту поддержку. Зміцер Смак, Белсат. Магчымы след групы альпіністаў, якая знікла на пачатку жніўня, знайшлі ў гарах Кыргызстану. На вышыні больш за 5000 метраў былі заўважаныя вяроўкі. Зрэшты, не ўсе падзяляюць аптымізм ратавальнікаў. Гэтак паводле старшыні Беларускай федэрацыі альпінізму і скалалазання Александра Гадлеўскага вяроўкі маглі застацца і ад ранейшых экспедыцыяў. Група, якая знікла, складалася з 3 чалавек, аднаго грамадзяніна Літвы Сергея Рубцова і 2 беларусаў Максіма Палянскага і Мікалая Свірыдава. Яшчэ 1 жніўня альпіністы ўзняліся на пік Курумды, пасля чаго планавалі пачаць спуск. Аднак 4 жніўня група не прыйшла на кантрольны пункт і перастала выходзіць на сувязь. Белсат працягне сачыць за пошукамі нашых суайчыннікаў. Зранку у акупаваным Севастополі прагучалі 2 выбухі. У выніку першага з іх загінуў мужчына. Меркавана гаворка пра былога камандзіра украінскай падводнай лодкі Роберта Шагеева, які перайшоў на бок Расіі. Паводле першых звестак, інцыдэнт адбыўся ў гарадскім скверы. Выбуховая прылада магла быць схаваная ў сметніцы альбо пад лаўкай. Федэральная служба бяспекі Расіі паведамляе, што загінулы вайсковец Чарнаморскага флоту Расіі. Паводле факту выбуху затрыманая жанчына, якая нібыта выконвала заданне украінскіх спецслужбаў. Другі выбух, у выніку якога падарваліся 4 супрацоўнікі МНС і ахоўнік, адбыўся тамсама, калі абследавалі тэрыторыю вакол першай дэтанацыі. Беларускія музеі і галерэі пачалі рыхтаваць персанальныя планы эвакуацыі сваіх калекцыяў. Міністэрства культуры апублікавала інструкцыю на выпадак збройных канфліктаў і надзвычайных сітуацыяў. Пастанова прадугледжвае і вываз каштоўнасцяў за мяжу, што, праўда, без удакладнення, куды канкрэтна і ці маем гарантыі вяртання спадчыны ў Беларусь. Больш падрабязна Юлія Цальпук. Небяспека вайны прорвалася і ў культурную сферу. Мінкульт зацвердзіла інструкцыю эвакуацыі гісторыка-культурных каштоўнасцяў у выпадку надзвычайных сітуацыяў і ваенных канфліктаў. Эвакуацыйныя мерапрыемствы праводзяцца ўласнікамі, карыстальнікамі гістарычна-культурных каштоўнасцяў у адпаведнасці з аб'ектавымі планамі грамадзянскай абароны і ўключаюць у сябе распрацоўку планаў эвакуацыі гістарычна-культурных каштоўнасцяў у бяспечныя раёны, падрыхтоўку месцаў размяшчэння ў бяспечных раёнах. Інструкцыю ўзгаднілі з МУС, Мінабароны, МНС, а таксама з Менскім гарадскім і ўсімі абласнымі выканкамамі. Дэталёва прапісалі кожны крок. Дакладнае апісанне прадмету ў 4 асобніках, загадзя набытыя упаковачныя скрыні і тара, каманды, адказныя за пагрузку, ахову і суправаджэнне на ўсім маршруце, у межах краіны і за яе мяжой, без падрабязнасцяў. На ўзроўні ўрада была прынята адпаведная пастанова закрытага тыпу, дзе былі дадзеныя даручэнні розным міністэрствам і установам Беларусі распрацаваць адпаведна нарматыўныя акты на перыяд ваенных падзей на тэрыторыі Беларусі. Не выключэннем з'яўляецца Міністэрства культуры. Падчас войнаў Беларусь страціла масіў гістарычнай спадчыны. У 40-е гады тоны скарбаў ад слуцкіх паясоў і полацкага Евангелія да калекцыяў радзівілаў і статутаў ВКЛ вывезлі ў Расію. Ужо пасля распаду СССР у 90-е гады Москва юрыдычна заблокавала іх вяртанне на радзіму. Физически возвращено после войны незначительное количество предметов.
Сёлета Генпракуратура абвесціла звыш дзясятку аб'ектаў у міжнародны вышук. Міністэрства культуры стварыла міжурадавую камісію па вяртанні гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Вядзе пошук скрадзеных каштоўнасцяў і маніторынг згубленых на замежных антыкварных аўкцыёнах. Дадатковы спіс складаюць 694 прадметы культуры. Нужно было иметь необходимую документацию, доказательную базу, чтобы в случае чего в установленном порядке, в соответствии с международными соглашениями, мы могли заявить свои права. Найважнейшай страчанай беларусамі рэліквіяй застаецца крыж Еўфрасіні Полацкай, вывезены ў 41 годзе з Магілёву ва ўсходнім напрамку. Дакладныя ювелірныя копіі крыжа ў розныя часы вырабляліся менавіта ў Расіі. Капіяванне і экспанаванне нашых гісторыка-культурніцкіх каштоўнасцяў застаецца адным з найбольш даступных механізмаў захавання нацыянальнай памяці. Наши историко-культурные каштоўнасці увогуле культура Беларуси. Это не з'яўляецца стратегией державной политики. По-другое, само вяртанне историко-культурных каштоўнасцяў даволі цяжкі працэс. Частка спадчыны выбітных беларускіх майстроў знаходзіцца таксама ў прыватных калекцыях і музейных фондах Польшчы, Літвы, Францыі, ЗША. Юлія Цяльпук, Белсат. Сапраўднае астранамічнае шоу разгарнулася над Еўропай. Упершыню за чвэрць стагоддзя поўнае сонечнае зацьменне супала з пікам зарападу персеідаў. За відовішчам назіралі мільёны людзей. Найлепш яно было відаць у Іспаніі, Ісландыі і Грэнландыі. Тэму працягне Андрэй Сульжыц. Эпіцэнтрам сонечнага спектаклю стала Іспанія, куды паглядзець на суцэльную цемру перад заходам сонца з'ехаліся каля 6 мільёнаў чалавек. Сярод іх як простыя турысты, гэтак і прафесійныя астраномы. Як бачым на гэтым відэа, паласа поўнага зацьмення накрыла мястэчка Арыха і абсерваторыю Хавалямбрэ. Мясцовыя ўлады нават папярэджвалі пра небяспеку лясных пажараў, праз анамальную спякоту і вялізны наплыў гасцей. Сустракалі феномен па-рознаму. На атлантычных пляжах людзі суправаджалі зацьменне воплескамі. А самыя вынаходлівыя сустрэлі зацьменне проста ў небе. Спецыяльны рэйс авіякампаніі «Іберія» падняўся з Мадрыду і размясціўся над рэгіёнам Паленсія, якраз у момант поўнага закрыцця сонца. На борце працавалі даследчыкі. Тэрыторыя поўнага зацьмення прайшла таксама праз Грэнландыю і Ісландыю. Рэшта свету назірала за з'явай у частковай фазе, у тым ліку і Беларусь. У нашай краіне зацьменне пачалося пасля 20-й гадзіны. Найлепшыя ўмовы для назірання склаліся на захадзе. У горадні месяц закрыў каля 3/4 сонечнага дыску, а ў Менску прыблізна палову. Але на гэтым астранамічнае шоу не скончылася. Ужо праз некалькі гадзін пасля зацьмення свайго піку дасягнуў штогадовы метэорны паток персеіды. Тое, што звычайна называюць зорападам, утвараецца ў выніку праходжання зямлі праз пылавы шлейф каметы. Згараючы ў атмасферы, гэтыя часцінкі і ствараюць эфект падзення зорак. Назіральнікі, якія ўважліва сачылі за начным небам у Беларусі і па ўсёй Еўропе, маглі налічыць да 100 яркіх метэораў за гадзіну. Андрэй Сульжыц, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў у сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую правядзем разам з Алісем Залеўскім. Вітаю, шановне гаспадарства. Так, у нас сёння традыцыйна дзве тэмы. Першая – гэта Украіна шукае шляхі вяртання сваіх журналістаў з расійскага палону, а ці можа затрыманая за шпіянаж на карысць КДБ і на кардаш стаць разменнай манетай, напрыклад, за беларускага палітвязня Дзяніса Івашына. І ці здольныя дэмакратычныя сілы ўвогуле уключыць беларускіх палітвязняў ва ўкраінскі абменны трэк? Спытаем у нашым эфіры Павла Латушку. І другая тэма – войска як пакаранне для дарослых і вайсковая падрыхтоўка для школьнікаў. Правініўшыхся работнікаў адпраўляюць на зборы, а дзесяцікласнікаў будуць вучыць кіраваць дронамі, дзе заканчваецца вайсковы абавязак і пачынаецца прымус. Разбяромся з праваабаронцай Святланай Галаўнёвай. Спадарства будуць таксама і іншыя тэмы, так што заставайцеся з намі. З
гаспадарства, гэта студыя Белсат, Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. І пачынаем традыцыйна з нашага апытання. Сёння пытанне з аднаго боку простае, а з іншага даволі складанае. Ці павінна, на вашу думку, школа рыхтаваць дзяцей да вайны? Варыянты адказаў простыя, так, не ведаю. Калі хочаце больш падрабязна распавесці, чаму вы адказваеце так, альбо чаму вы адказваеце не, то, калі ласка, каментуйце пад гэтай трансляцыяй. Так, бо цікава, ці нават у часы, калі фактычна краіне пагражае вайна і побач адбываецца такі буйны канфлікт, то таксама школа не мае рыхтаваць дзяцей. Гэта я не тое, што намекаю ці правакую на нейкія адказы, але, на мою думку, гэта досыць дыскусійная справа, наколькі мы ведаем, напрыклад, што ў некаторых еўрапейскіх краінах такія заняткі адбываюцца, наколькі для нас это важна. І актуальна абмяркуем так з Святланай Галаўнёвай, так як мы і анансавалі, але спачатку Украіна. Гэтая краіна вядзе перамовы аб вяртанні з расійскага палону 28 украінскіх журналістаў, і ўпершыню ў гэтай гісторыі узнікае вельмі канкрэтны беларускі фактар. У Кіеве за шпіянаж на карысць КДБ утрымліваюць беларуску Інну Кардаш, і украінскія ўлады не выключаюць, што яна можа стаць часткай абменнага працэсу. Ці могуць беларускія дэмакратычныя сілы выкарыстаць гэты момант, каб у такія перамовы трапілі і беларускія палітвязні? І наколькі ўвогуле сёння Кіеў разглядае дэмакратычныя сілы як рэальнага палітычнага партнёра? На пытанне, ці можа Інна Кардаш стаць часткай абмену, у службе бяспекі Украіны адказалі, такая інфармацыя абмежаваная для распаўсюджвання, публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Украінскі амбудсмен Дмітро Лубінец пры гэтым пацвердзіў, што Кіеву ўжо ўдавалася вяртаць з Расіі грамадзянаў іншых дзяржаў, і адбываецца гэта на фоне ажыўлення беларускага напрамку. У траўні Владзімир Зеленскі сустрэўся са Святланай Ціханаўскай, а украінскі амбасадар Яраслаў Чарнагор назваў дэмакратычныя сілы прадстаўнікамі беларускага народу. Адначасова Кіеў не выключае і кантактаў з Лукашэнкам, калі гэтага патрабуюць інтарэсы Украіны. Дык што такое сёння украінскі трэк беларускіх дэмакратычных сілаў? Стратэгічнае партнёрства ці прагматычнае супадзенне інтарэсаў? Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, разам з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Павел. Добры вечар. Добрый вечер, вітаю вас, вітаю ўсіх гледачоў Белсат. Ну і мы, напэўна, ўжо пачулі наше канкрэтнае пытанне датычна вас і агулам дэмакратычных сілаў у кантэксце гэтых абменаў, якіх дамагаюцца ў Кіеве, каб вярнуць украінскіх журналістаў, але таксама мы ведаем, за кратамі знаходзіцца Дзеніс Івашын ўжо больш за 5 год, які акурат і працаваў для медыа, которая падтрымлівала Украіну, Украін Напалм, так, ён Інформнапалм называўся. Ну і наколькі магчымы гэты варыянт, што в гэтыя абмены паміж Украінай і Расіяй будзе ўключена таксама і Дзеніс Івашын замест Інны Кардаш. Я толькі нагадаю, мы маем такія выпадкі, калі такія вялікія міжнародныя абмены адбываліся з удзелам у тым ліку беларусаў, беларускіх палітвязняў, так як было з Анджэем Пачобутам. Як тут гісторыя і сітуацыя выглядае, спадар Павел? Ну, давайте паспрабуем прааналізаваць ту інфармацыю, якую апублікаваў Белсат. Белсат інфармуе гледачоў, чытачоў аб тым, што нібы разглядаецца магчымасць, што Інна Кардаш можа быць абменена на журналістаў украінцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. З пункту гледжання логікі тут не зусім усё супадае. Бо калі Кардаш з'яўляецца супрацоўніцай альбо агенткай Камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі, то лагічна, калі гэты абмен ажыццяўляецца у адносінах да грамадзян Беларусі альбо, напрыклад, грамадзян Украіны, якія абвінавачваюцца у шпіянажы ці ў іншай незаконнай дзейнасці. Ну, я у двукосці зразумела кажу, бо ацэнка дзеянняў рэжыма нам ясна і зразумела. Так вось, калі яны знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, хаця ж бы грамадзяне Украіны, а тут менавіта з'яўляецца расійскі фактар. Гэта што азначае? Што Кардаш працавала не толькі ў інтарэсах КГБ Беларусі, але таксама ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі? На гэта пытанне мы з вами сёння не знойдзем адказу. Пра гэта ведаюць, я думаю, спецслужбы Украіны і такім чынам і будуць дзейнічаць. Але прынцып абмена выведкі на выведку, супрацоўнікаў выведкі на супрацоўнікаў выведкі, конечно, гэта класіка. Гэта яшчэ з часоў Савецкага Саюза. Гэта адбывалася і ў незалежнай Беларусі, і вы правільна прывялі прыклад
менавіта абмена такога комплекснага з удзелам Анджэя Пачобута, калі фактычна сам Лукашенко прызнаў, што двух супрацоўнікаў і ці агентаў КГБ удалося вызваліць у рамках гэтага шматпланавага комплекснага абмену, калі быў вызвалены у тым ліку і Анджэй Пачобут. Я таксама свайго ўласнага досведу магу сцвярджаць, што калісьці мне прыходзілася прымаць удзел у перамовах пра магчымае вызваленне супрацоўніка выведкі. Гэта не з'яўляецца дзяржаўнай таямніцай, няхай не пужаюцца на вуліцы Незалежнасці 17. Гэта публічная была справа, уже пазней публічная, калі супрацоўнік афіцэр КГБ быў затрыманы на тэрыторыі Літвы, пазней перакінут на тэрыторыю Польшы, і будучы паслом у Польшы, я праводзіў перамовы нават на ўзроўні прэзідэнта, тагачаснага прэзідэнта Польшы Леха Качынскага, Міністэрства замежных спраў Польшы. Праўда, не ўдалося гэта вырашыць эту праблему, хаця мы павінны зразумець, што для рэжыму, у прынцыпе для дзяржавы, а для рэжыму і для Лукашэнкі асабіста з'яўляецца менавіта вельмі важна дамагчыся вызвалення тых, хто працаваў у яго інтарэсах. І таму сам Лукашенко пасля гэтага абмену, звязанага з Анджэем Пачобутам, прызнаў, што там было двух супрацоўнікаў, якія працавалі менавіта на спецслужбы. Гэта яшчэ раз пацвярджае. Ці мы можам разглядаць магчымасць вызвалення, дзякуючы таму, што ў руках Украіны знаходіцца беларуская кардаш, напрыклад, Дзяніса Івашына, ці, па-першае, мы зыходзім з таго, што Дзяніс Івашын не з'яўляецца супрацоўнікам выведкі. Хаця гэта не азначае, што гэта не можа быць прадметам перамоваў. Конечно, у нас яшчэ знаходіцца 21 незалежны журналіст у турмах як палітзняволены. Так што гэты спіс можа быць пашыраны. Калі гэта вельмі каштоўная супрацоўніца кардаш, значыць, за яе адну можна атрымаць значна больш людзей. Але зараз мы з вами спекулюем, бо ўсё ж такі, калі тут з'яўляецца расійскі фактор, калі мы бачым, што гэта заўсёды з'яўляюцца такія комплексныя, шматпланавыя аперацыі, то даць адказы на ўсе пытанні будзе вельмі цяжка. І цішыня ў гэтай справе, мне падаецца, таксама вельмі важнай. Бо, зноў ж такі, па кейсу Анджэя Пачобута там жа удзельнічалі і Грузія, Казахстан, Молдова, Польшча, Расія, і Румынія. Лукашэнкі. Так што там Румынія, вось 6 краін фактычна удзельнічала. Спадар Павел, так, але мы таму і падымаем сёння гэтае пытанне, мы усведамляем, што публічнасць не дапамагае ў такіх справах, але мы падымаем гэтае пытанне, таму што народ, аўдыторыя, так, і мае чаканні таксама тых жа самых дэмакратычных сілаў, што вось ёсць канкрэтны інструмент, які можна выкарыстаць, і мы звярталіся да спадарні Зазулінскай, так, па каментар у гэтай справе, которая мае узначаліць місію дэмакратычных сілаў у Кіеве, але нібыта, спадарня такім чынам абгрунтавала сваю адмову гэта каментаваць, таму што яшчэ не ў Кіеве фактычна, так, і гэта, не пераняла ўсіх абавязкаў і не ўвайшла ў курс справы. І таму у нас ёсць не то, што такія падазрэнні, так, а што гэта не толькі ціха пра тое, што такі варыянт магчымы абмену на Дзяніса Івашына, але што гэтым ніхто і не займаецца. І вось тут пытанне, ці хтосьці з дэмакратычных сілаў гэтым займаецца, так, і ці нагу дэмакратычныя сілы ў стане разлічваць на падобнае кшталту супрацоўніцтва з Кіевам, бо гэта другое маё было пытанне, наколькі гэты палітычны трэк агулам цяпер жывы і наколькі ён у стане нейкі плён прыносіць. Вот. То бок першае пытанне датычна таго, ці нагу такі варыянт разглядаецца ў дэмакратычных сілаў, і якія чаканні вось ад гэтага палітычнага трэку такім разе ад Кіева, на што мы здольныя максімум узяць? Публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Я паўтару за прадстаўнікамі украінскага боку. Адказваючы на вашае пытанне, ці разглядаецца гэтая сітуацыя ў дэмакратычных сілах, я адкажу, як дыпламат, не магу пацвердзіць і не магу абвергнуць. І яшчэ раз паўтару, публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Давайте набярэмся цярпення і разумеем, што з іншага боку, у нас няма з вами інструментаў, каб вырашыць менавіта гэтае пытанне абмена. Мы можам звяртацца, мы можам аргументаваць, і не думайце, што дэмакратычныя сілы тут абыякавыя ў падобных сітуацыях. Я адзінае, на што хацеў бы звярнуць увагу, вось калі, ўжо зноў-такі з гэтага досведа, калі вось была гісторыя, звязаная з тым, што ў Варшаве былі фактычна усталяваныя 3 афіцэры галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны Беларусі, якія ў тым ліку сачылі за
камандай НАУ і нават знаходзіліся паверх ніжэй ад нашага офіса, дзе знаходзімся мы сёння, дзе мы размаўляем, прыходзілі ў іншыя установы дэмакратычных інстытутаў, грамадзянскіх ініцыятываў тут у Варшаве, тады гэта інфармацыя была апублічана расследавальнікамі, журналістамі, апублікавана ў адной з цэнтральных польскіх газет, і гэта прывяло да таго, што гэтыя людзі проста выехалі з тэрыторыі Польшы і іх не ўдалося затрымаць. Я разумею, што журналісты карыстаюцца сваімі правіламі, сваімі падыходамі, і я не стаўлю пад сумнеў такое права журналістыкі адкрытай. Але мы павінны разумець, што калі мы маем інфармацыю аб тым, што хтосьці патэнцыйна можа з'яўляцца супрацоўнікам спецслужбаў, затрыманне такой асобы для нас з'яўляецца вельмі важным, бо пасля гэтага мы можам сапраўды, пра што вы і кажаце сёння, пра што мы з вами спекулюем, тэарэтычна размаўляем, давайте дамовімся так, можа быць вельмі моцным аргументам для вызвалення тых беларусаў, на вызваленні, на свабодзе якіх нам вельмі і вельмі залежыць. Таксама, калі мы кажам пра стасункі паміж Менскам і Кіевам, то калі ўзгадваць адно з апошніх інтэрв'ю амбасадара па асаблівых даручэннях МЗС Украіны Ярослава Черногора, ці магчымая сустрэча з Лукашэнкам, ён кажа, што калі цана гэтай сустрэчы будзе вартая таго, асабліва для захавання чалавечых жыццяў, то магчыма ўсё. Святар Павел, такое пытанне, ці, на вашу думку, калі адбудзецца такая сустрэча, вашае стаўленне, яна мае права быць? І ці сапраўды з гэтага будзе пэўны вынік, які б пазітыўна паўплываў, напрыклад, на сітуацыю вайны паміж Расіяй і Украінай? Ну, па-першае, Лукашенко, напэўна, хоча такой сустрэчы. Гэта без сумненняў. Сам Лукашенко некаторы час таму назад публічна прапанаваў Зеленскаму правесці сустрэчу на любой тэрыторыі, у тым ліку нават ён гатовы быў паехаць ва Ўкраіну. Во што я абсалютна не веру, што Лукашенко рашыцца паехаць на тэрыторыю краіны. Я ведаю з адпаведных крыніц, што некаторыя нават еўрапейскія лідары прапаноўвалі кіраўніцтву Украіны правесці такую сустрэчу з Лукашенко. Але Украіна на сённяшні дзень, наколькі мы разумеем, праводзіць гэтую камунікацыю па лініі спецслужбаў. І нават той абмен, які сёння адбыўся на тэрыторыі Беларусі, гэта вынік камунікацыі менавіта спецслужбаў. Так што тут такія кантакты ёсць. З іншага боку, Украіна праводзіць перамовы у двукосці, кажу, з Лукашэнкам і яго рэжымам, выстаўляючы ультыматумы. І мы чулі недавно, калі прэзідэнт Украіны і пазней міністр замежных спраў дабаўлялі патрабаванні да гэтых ультыматумаў. Давайте разбярэмся, ці ёсць сэнс у гэтай сустрэчы. Што можа прапанаваць Зеленскаму Лукашенко? На мой погляд, нічога. Потому што у яго падаўленая суб'ектнасць. Падаўленая Расійскай Федэрацыяй суб'ектнасць. Ну, напрыклад, калі ён сустрэнецца, Зеленскі сустрэнецца з Лукашэнкам, то што? Лукашенко гарантуе яму, што не будзе чарговай паўнамаштабнай агрэсіі ці іншай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі? Не, ён не зможа гэта гарантаваць, таму што ў яго падаўленая суб'ектнасць і вялікая залежнасць ад Расійскай Федэрацыі. Ці Лукашенко прапануе Зеленскаму пасля гэтай сустрэчы: слухай, а давай я паеду да Пуціна і пераканаю яго спыніць вайну? Без сэнсу. Я не веру ў тое, што Лукашенко ў стане гэта зрабіць, і наколькі я разумею, у гэта не верыць і ўкраінскі бок, і хутчэй за ўсё і не верыць кіраўнік Украіны. Так што Зеленскаму, сэнс Владимиру Зеленскаму, ну, зноў ж таки, это права прэзідэнта незалежнай дзяржавы, Украіна, сустракацца з Пуціным, што ён і прапаноўвае. Вось тут лагічна. Пуцін пачаў агрэсію, Пуцін кантралюе гэтую агрэсію, ён кантралюе свайго хаўрусніка Лукашэнку. Так што Лукашенко хоча гэта дзеля адной мэты, каб стаць медыятарам, што дасць яму магчымасць, напрыклад, у перспектыве прывесці перамовы Мінск-3 у Беларусі, каб фактычна пазбегнуць адказнасці за злачынства агрэсіі, за злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Давайте не будем забываць, што з лютага 2026 года прокурор Міжнароднага крымінальнага суда ўжо пачаў разглядаць факты, звязаныя з незаконным перамяшчэннем з тэрыторыі Украіны украінскіх дзяцей у Беларусь.
і гэта ўжо з'яўляецца прадметам разгляду пракурора МУС і ў тым ліку Еўрапола. Ён хацеў пазбегнуць адказнасці, ну, ачысціць свой запляманы, не знаю, там, касцюм, гарнітур, да? Вось гэта яго задача. Ці ў гэтым бачыць сэнс Украіна? Ну, конечно, адказаць на гэта пытанне трэба Украіне. Спадар Чарнагор адказаў, ну, дзеля бяспекі, дзеля дзяржавы можна зрабіць усё. Але ці гарантуе штосьці Лукашенко? Вось на гэтае пытанне, я думаю, адказ на сёння не гатовы. Так, дзякую вялікі вам за размову, спадар Павел. Хоць яшчэ можна было бы працягваць з гэтым Менскам-3, бо, магчыма ж, ён і адбудзецца фактычна ў нашай краіне. Тут толькі пытанне, якой цаной для беларускага народа і для будучыні Беларусі. Правильно. Дзякую вам вялікі за размову. Кіраўнік антыкрызіснага народнага ўправлення Павел Латушка быў з намі на відэасувязі, а мы пераходзім да іншых тэмаў. У Беларусі не толькі не спыняюцца палітычныя рэпрэсіі, а і пашыраецца сама практыка прымусу. Вайсковыя зборы выкарыстоўваюць для пакарання работнікаў, а вайсковую падрыхтоўку ўсё глыбей увозяць у школьную адукацыю. Наколькі ўсё гэта адпавядае закону, ці можа чалавек адмовіцца, і дзе мяжа паміж дзяржаўным абавязкам і прымусам, неўзабаве разбярэмся са Святланай Галаўнёвай з праваабарончага цэнтру «Вясна». Пакуль трошкі фактаў на гэты конт. Як пакаранне для дарослых і як частка адукацыі для школьнікаў. Паводле загаду Лукашэнкі ў Беларусі ўжо адправілі на вайсковыя зборы сотні аграрыяў, якія ў нечым правінаваціліся. Прычым, хто працаваў кепска, фактычна вырашае начальства. Сярод прызваных апынуўся нават Алексей Клімовіч, камбайнер якога яшчэ 2 гады таму дзяржаўныя медыі хвалілі як першага тысячніка ў Чэрвеньскім раёне. Цяпер яго чакаюць да 60 дзён вайсковай падрыхтоўкі. А сёння стала вядома яшчэ пра адну змену. 10класнікаў на дапрызыўнай падрыхтоўцы будуць вучыць кіраваць дронамі, дзяўчат тактычнай медыцыне. Да таго ж, для школьнікаў ужо зрабілі абавязковымі 10-дзённыя вайсковыя зборы. Жывы эфір, і ў нашай студыі Святлана Галаўнёва, юрыстка праваабарончага цэнтра «Вясна». Вітаем вас. Добрый вечер. Святлана, давайте, можа, пачнем ад гэтых вайсковых збораў, канкрэтна ад аграрыяў, ад сацыяльнай групы аграрыяў, так, атрымліваецца. У нашым выпадку, ці ўжо вядома, колькі фактычна людзей вось было пад гэты пакаранне падпадзена, не знаю, як это акрэсліць, так, адпраўлена на гэтыя зборы, як правініўшыся, ці з вамі звязваліся, магчыма, ўжо сваякі, што адбываецца вакол гэтай тэмы? Яшчэ, шчыра кажучы, незразумела такая гарачая навіна. Не, я не пра гарачую навіну, пра навучанне, а пра менавіта зборы вайсковыя для аграрыяў. Так, для таго, што на выходных Лукашенко заявіў, што нібыта ўжо каля 500 чалавек былі адпраўлены. У нас нават ужо ёсць і першы герой, камбайнёр Алексей Клімовіч. Яшчэ 2 гады таму дзяржаўныя медыі хвалілі як першага тысячніка ў Чэрвеньскім раёне. А цяпер вось яго чакаюць гэтыя 60 сутак вайсковай падрыхтоўкі. Так, тут сапраўды пастае пытанне, ці мог чалавек за 2 гады так змяніцца, ці ўсё ж такі патэнцыйна яны разглядаюць кожнага як нядбалага працаўніка. Так. Магчыма, што так. Думаю, што хутчэй другі варыянт, што разглядаюць кожную. А вось ці «Вясна» вядзе на агу гэтую гісторыю, так, бо ще да Гуяна дойдзем, Гаюн, так, бо это рэпрэсіі. А вось ці «Вясна» сочыць менавіта за гэтай гісторыяй, звязанай з адпраўкай аграрыяў, як пакаранне на вайсковыя зборы? Так, бо мы разглядаем гэта патэнцыйна як прыклад прымусовай працы, і таму мы адсочваем і думаю, што будзем паступова збіраць пра гэта звесткі, але хутчэй, калі ўжо людзі будуць вяртацца, яны хутчэй будуць больш гатовыя штосьці распавесці і падзяліцца інфармацыяй. Вы кажаце, прымусовая праца. З аднаго боку, зборы як такія, яны ёсць і не з'яўляюцца ані пакараннем, ані нечым незвычайным. З іншага боку, як зборы менавіта ў гэтай сітуацыі, калі яны выкарыстоўваюцца да працаўнікоў, якіх называюць нядбайнымі, як у гэтай сітуацыі тыя зборы кваліфікуюць праваабаронцы? Ну, натуральна, што ёсць прыкметы якраз прымусовай працы ў тым сэнсе, што гэта забароненая прымусовая праца, то бок забароненая практыка ў трудовым праве і парушэнні правоў працоўных і
іншых звязаных з гэтым правоў. То бок гэта не рэпрэсіі, не злоўжыванне законным механізмам вайсковых збораў. Я бы сказала, што гэта злоўжыванне вайсковым механізмам і парушэнне правоў людзей. Ці магчыма тут прымяняць слова рэпрэсіі, гэта такое эмацыйнае, афарбованае трошкі. Тут трэба глядзець, ці гэта такі аднолькавы выпадак, ці гэта больш стане такой сістэмнай практыкай, да каго яна больш прымяняецца, ці ёсць нейкія дыскрымінацыйныя элементы таго, хто адпраўляецца на гэтую працу. А як праваабаронцы бачаць сітуацыю? Ці в сённяшняй Беларусі, калі закон фактычна не дзейнічае, ці ў чалавека, які апынецца ў сітуацыі, калі яго будуць прымушаць на такія вайсковыя зборы? Фактычна атрымлівае позву. Ці ён можа з гэтым нешта зрабіць, каб не апынуцца на гэтых зборах выхаваўчых? Ну, ёсць законныя шляхі, што рабіць, калі ты не можаш апынуцца на зборах. Калі чалавек дзейнічае строга ў межах закона, то магчыма так. Але закон не шмат манёвренасці дазваляе, то тут хутчэй, напэўна, больш бяспечны варыянт гэта ісці на гэтыя зборы, але потым абскарджваць гэта ці, прынамсі, фіксаваць тое, што адбывалася. Абскарджваць, каб кампенсацыя некая была з боку дзяржавы? Ці які сэнс гэтага абскарджвання? У любым выпадку, менавіта калі парушаюцца пэўныя правы не толькі як сам прызыў, а умовы, прымус да чагосьці. Тут трэба ацэньваць, што на саміх зборах, як яны будуць праходзіць. То бок мы не можам цяпер сказаць, што ёсць нейкія варыянты ад гэтага адхіліцца. Не, іх проста няма. І цяпер фактычна атрымліваецца, бо вы кажаце, што гэта не рэпрэсія, але так атрымліваецца, што все мужчыны ў Беларусі амаль павінны мець нейкі вайсковы білет, яны не маюць улады над самім сабой, што над імі вось улады начальство сказала, что отправляем тебе на 60 дзён, і ты поедешь, і ўжо нічога не можаш зрабіць, нічога не можаш сказаць. І гэта все роўна не рэпрэсіі. То бок і в Паўночнай Карэі тады атрымліваецца просто тоталітарная краіна, все працуюць правильно пад прымусовай працай, там не рэпрэсуюць. Вот у чым розніца? Ну, я як юрыст кажу пра наяўнасць і адсутнасць парушэнняў правоў чалавека і пра тое, ці наколькі яны маюць сістэмны характар. Калі мы кажам пра рэпрэсіі, гэта такі больш эмацыйна афарбаваны тэрмін. Мы яго выкарыстоўваем, каб, напэўна, апісваць такую больш нейкую сістэмную з'яву, сітуацыю крызіса з правамі чалавека, адсутнасці ніякіх правовых гарантый у любых сферах. І, ў прынцыпе, гэты выпадак якраз такі ілюстратыўны, ён паказвае, што вось гэтыя праблемы і з правамі чалавека, і з вяршынствам права ў краіне, ён датычыцца не толькі нейкіх палітычных справаў актывістаў ці НДА, а таксама і зусім, в прынцыпе, любых груп насельніцтва, так ці інакш яны могуць у любы момант апынуцца ў такой ситуация агульнай неабароненасці, просто таму што гэтыя механізмы абароны правоў, судовай абароны і магчымасці абскардзіць і каб гэтая скарга дала пэўны плён, яны амаль адсутнічаюць у Беларусі, і праз гэта, канешне, можна сказаць, што рэпрэсіі распаўсюджваюцца так больш, пакрываюць больш такі шырокія сферы. Ну, бо вось але я так зразумеў з вашых словаў, што это все-таки фіксуецца, вы это фіксуеце, і міжнародныя структуры можна это фіксуюць, так? То бок гэта сведчыць пра нейкую змену ўнутранай палітыкі, так? Бо мы ж тут усе сведкі дыялога з Коулам чакаем, калі это адменяць рэпрэсія, а у выніку што бачым, што яны больш пашыраюцца, яны выходзяць за рамкі нейкіх гэтых актыўных сацыяльных групаў, пра якія вы кажаце, да абсалютна татальна усіх. То бок гэта все фіксуецца, але гэтаму яшчэ няма нейкай назвы, правильно? Ну, в прынцыпе, я бы сказала, што пра гэта і гавораць, і фіксуецца, і называецца.
Так, наприклад, Беларускі хельсінскі камітэт робіць агляды індексу правоў чалавека ў краіне. Зноўку сводзім гэта к правам чалавека, але як бы асноўны пасыл аналізу сітуацыі ў тым, што гэта ўсе парушэнні, яны распаўсюджваюцца не толькі выключна на правы чалавека, але на ўсё жыццё. Бо мы вось і чакаем, што будзе, хто будзе наступная, якая наступная сацыяльная група правініцца у вачах Лукашэнкі. Вось цяпер правінілася аграрная сацыяльная група. Ну, мы все думаем, можа, гэта сезоннае абастрэнне, жніво, але восень прыйдзе, можа, з бульбай штосьці не спадабаецца. Ўжо сёння мы бачым фотаздымкі. Але так акурат жа ізноў жа. Што беларуская бульба танней за польскую. Ці это прыйдзе на прадпрыемства, на дзяржаўныя, на прыватныя прадпрыемствы. Дзяржаўныя, напрыклад, стратныя. Можна таксама сказаць, што не ўмееце працаваць, ідзіце на выхаваўчыя зборы. Вось мы тут падказваем. Падобна, што так, бо гэта ўжо і прыйшло да студэнтаў і вучняў школ, і гэта ўжо, в прынцыпе, давно існуе як практыка тых жа суботнікаў, і гэта ўсё толькі можа экстрапалявацца і пагаршацца, што, в прынцыпе, адбываецца. Вы закранулі, і у нас акрат уже канцоўка размовы, вельмі мала пра гэта таксама інфармацыі, толькі перад нашым эфірам намеснік міністра адукацыі паведаміў пра тое, што ад восені пачынаюцца курсы ў старшакласнікаў 10 класаў па кіраванню дронамі. І мы пытаем, гэтае ж пытанне задаем у нашым чаце трансляцыі, ці павінна школа рыхтаваць дзяцей да вайны. Ці штосьці ўжо вядома пра гэтую гісторыю? Ці гэта, бо бацькі ці могуць ад гэтага адмовіцца, а калі не могуць, то ці не ёсць, што гэта таксама прымус? На наше пытанне гледачы адказваюць, што школа не павінна рыхтаваць дзяцей да вайны. 74% тых, хто ўзяў удзел у галасаванні, так кажа, і толькі 13 кажуць, што так павінна. Шмат хто ўзгадвае, што ўжо праходзілі гэта, калі вучылі збіраць аўтаматы. В 70-е гады нашы гледачы пішуць. З пункту гледжання праваабаронцаў, вось гэта падрыхтоўка ваенная в школе, як яна трактуецца? Мне вельмі падабаецца, як пра гэта казаў спецдакладчык ААН па Беларусі, опісвае гэта як индоктринацию и русификацию. Это трошки такие супольно ідучыя тренды у агулам беларускай палітыкі. І вось гэта индоктринацыя якраз і мае такі вынік, наступства, што такая ваенізацыя прыходзіць і ў школу, і, магчыма, чакаць трэба і не толькі ў школе, але і ва універсітэтах, і на працоўных месцах зноў-такі. Але вось ёсць у вас думка, навошта это ўлады робяць? Фактычна рыхтуецца да вайны, і каб і вось абараніць сябе, ці дзеля чаго? Я могу толькі выказваць такія здагадкі. Магчыма, гэта такая проста следаванне за трендам, за тым, што адбываецца ў Расіі, і паказванне такім чынам Расіі, што мы ідзём бок о бок, мы праводзім тыя ж палітыкі, мы рыхтуемся вас падтрымліваць. Магчыма, гэта. Таксама нельга забываць, што любая такая индоктринацыя — гэта такі метод контроля над разумам і метод суці прамывання мазгоў і выхавання такіх грамадзян, такіх маладога пакалення, якое патрэбна, каб больш падчынялася, больш выконвала загады. Дзякуй вялікі вам за размову. Святлана Галунёва, прадстаўніца праваабарончага цэнтру «Вясна», была ў нас у гасцях, і абмяркоўвалі мы апошнюю мілітарызацыю, так, і индоктринацию, як высветлілі, у школах, ну і ўжо ў аграрнай сферы. Ну і напрыканцы, амаль напрыканцы выдання пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з выданнем «БГ-медыа». Ну і зноў спрэчкі пра малыя архітэктурныя формы ў беларускіх гарадах. У Новаполацку з'явіліся новыя гарадскія ўпрыгожанні, залаты конь з павозкай і, увага, хто? Канешне, чабурашка. Улады называюць іх добраўпарадкаваннем і новымі фотазонамі. А вось у гараджан меркаванні падзяліліся. Адныя радуюцца зменам, іншыя пытаюцца, ці ім было ў гораду больш важных праблем.
Залаты конь каля дому ў гандлю стаў падарункам гораду ад Наваполацк водаканала. Яго ўсталяванне прымеркавалі да года коня паводле ўсходняга календара. У каментарах адны гараджане жартуюць, што цяпер штогод можна чакаць новай жывёліны, іншыя дзякуюць за прыгожую фігуру. Але ёсць і больш практычныя пажаданні. Замест чарговых малых архітэктурных формаў жыхары прапануюць зрабіць дзіцячую пляцоўку, адрамантаваць будынкі і правесці ў парадак гарадскую прастору. Чабурашка каля дзіцячай крамы таксама спадабаўся не ўсім. Некаторыя ўжо пытаюцца, ці яго напарнік. Дзе яго напарнік? Кракадзіл Гена. Дарэчы, дзе? Пераносімся ў Воршу. Там футбольны турнір на 4 дні. З гарачай вады у жыхароў не будзе амаль 2 тыдні. Праўда, не цяпер, а ў верасні. Дзеля дзіцячага спаборніцтва ўлады змянілі графік рамонту цепласетак. Цяпер некалькі мікрараёнаў застануцца без гарачай вады ўжо пасля пачатку навучальнага года. Першапачаткова гарачую ваду ў некалькіх мікрараёнах Воршы планавалі адключыць з 13 па 25 жніўня для выпрабаванняў і рамонту цепласетак. Але ў горадзе з 11 па 14 жніўня праходзіць міжнародны дзіцячы турнір «Наша будучыня». І графік у выніку змянілі, як жа пасля футбола не памыцца. Цяпер жыхары прывакзальнага і чаромушак застануцца без гарачай вады з 3 па 15 верасня, акурат у разгар У Варшанскай газеце двухтыднёвае адключэнне назвалі будзённай нязручнасцю, але гараджане з гэтым не пагаджаюцца. Асабліва абурае тое, што вады не будзе ўжо падчас навучальнага года. У соцсетках людзі пытаюцца, няўжо пра турнір нельга было ведаць загадзя і скласці графік рамонту так, каб не пераносіць на верасень. Ну і да наступнай нашай тэмы, больш міжнароднай. Менавіта сёння 65 гадоў з дня, калі пачалі будаваць Берлінскую сцяну. Яна мусіла ізаляваць усходнюю Нямецчыну ад захаду і не дазволіць уласным грамадзянам уцякаць. Праз 28 гадоў сцяна ўпала, а разам з ёю і камуністычны рэжым ГДР. Але сцены ў Еўропе, на жаль, нікуды не зніклі. Сёння іх будуюць ужо краіны еўразвязу ўздоўж межаў з Беларусю. Украіна ж сваю мяжу з намі ўмацоўвае і мініруе. Як атрымалася, што Беларусь сама апынулася па іншы бок новай еўрапейскай мяжы, і чаму аўтарытарныя сістэмы зноў і зноў прыходзяць да вось гэтай ізаляцыі уласнай краіны і уласных грамадзянаў? Гэтае пытанне наш калега Алесь Сіліч у Нямецчыны абмеркаваў з прафесарам паліталогіі Рейнска-Вестфальскага тэхнічнага універсітэта Аахена Джаральдам Соніксенам. Спадар Соніксен, 13 жніўня 1961 года пачалося будаўніцтва Берлінскай сцяны. Яна сталася сімвалам падзелу паміж дэмакратычным захадам і камуністычным усходам, якія яшчэ нядаўна былі саюзнікамі ў барацьбе супраць нацысцкай Нямецчыны. Чаму пасля заканчэння Другой сусветнай вайны гэты палітычны і ідэалагічны канфлікт так хутка прывёў да фізічнага падзелу Берліну і ўсёй Еўропы? Холодная вайна абвастрылася вельмі хутка, і я мяркую, што гісторыкі могуць спрачацца, маючы для гэтага цалкам абгрунтаваныя прычыны наконт таго, які крок быў зроблены першым і як адбывалася эскалацыя. Але з пункту гледжання палітолагаў, якія цікавяцца гістарычным развіццём халоднай вайны, відавочна адно. У рэшце рэшт эскалацыя паміж дзвюма тагачаснымі буйнымі дзяржавамі, Савецкім Саюзам і Злучанымі Штатамі, адбылася вельмі хутка. І яны імкнуліся дамінаваць у сваіх блоках, кантраляваць іх больш непасрэдна ці ўскосна. Нямецчына ў цэлым і Берлін у прыватнасці апынуліся ў самым цэнтры гэтага падзелу. У выпадку Берліна літаральна, калі была пабудаваная Берлінская сцяна. Але гэтая эскалацыя паміж дзвюма звышдзяржавамі правяла да таго, што неўзабаве пасля заканчэння Другой сусветнай вайны блокі пачалі ўсё больш жорстка супрацьстаяць адзін аднаму, а Берлін стаў найбольш відавочнай арэнай, дзе яны нават непасрэдна сутыкнуліся адзін з адным. Таму як палітолог я не лічу сваёй кампетэнцыяй ці адказнасцю вызначаць, хто першым стаў прычынай канфлікту. Але відавочна, што гэта было супрацьстаянне і канкурэнцыя паміж дзвюма звышдзяржавамі, якія мелі ўласныя далёкасяжныя ідэалагічныя погляды, сваё бачанне свету і імкненне пашыраць сферу ўплыву. Кіраўніцтва НДР сцвярджала, што сцяна павінна абараняць краіну ад вонкавых ворагаў. Але фактычна яе галоўнай мэтай было не дазволіць уласным грамадзянам уцякаць на захад. Чаму дыктатуры так баяцца свабоднага перасоўвання людзей і што масавыя ўцёкі грамадзянаў гавораць пра жыццяздольнасць такіх палітычных сістэмаў?
Гэта, здаецца, агульная заканамернасць для аўтарытарных і асабліва дыктатарскіх сістэм. Яны жорстка абмяжоўваюць свабоднае перамяшчэнне людзей. Я б сказаў, што гэта ўпісваецца ў больш шырокую сістэму абмежавання свабоды, падаўлення, прыгнёту і розных формаў прымусу. А свабоднае перамяшчэнне людзей можа ствараць шэраг рызык для аўтарытарнай і асабліва дыктатарскай сістэмы. Калі людзі пакідаюць краіну, яны атрымліваюць доступ да іншых крыніц інфармацыі. З аднаго боку, яны могуць распаўсюджваць звесткі, якія ставяць пад сумнеў той фасад або вобраз, які рэжым хоча стварыць. З іншага боку, яны самі знаходзяць альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі і калі пераязджаюць у свабодную краіну, на ўласным досведзе пазнаюць, якое там жыццё. Гэта своеасаблівае галасаванне нагамі. Вядома, гэта можа стаць выклікам для любой палітычнай сістэмы, калі людзі такім чынам выказваюць сваё расчараванне і незадаволенасць. Людзі пераязджаюць з самых розных прычынаў. Але масавая эміграцыя, безумоўна, можа аказваць ціск на любую палітычную сістэму. А для дыктатарскіх сістэмаў гэта сур'ёзная пагроза. Адным з галоўных інструментаў кантролю над грамадствам у НДР была штазі, штатзіхерайт, што даслоўна азначае дзяржаўная бяспека. Яна была нямецкім аналагам савецкага КДБ. Але ў Беларусі КДБ існуе дагэтуль і нават не змяніў свае савецкай назвы. Навошта падобныя структуры патрэбныя дыктатуры і якую ролю беларускі КДБ сёння іграе ў параўнанні са штазі? Я не эксперт у тым, што датычыцца беларускага КДБ і маштабаў яго выкарыстання. Відавочна, што ён ужывае розныя формы прымусу і запалохвання. Гэта тыпова для такога кшталту спецслужбаў. Што да маштабаў прымянення катаванняў, я нічога не магу сказаць пра беларускі выпадак. Але відавочна, што ў выпадку са штазі таксама ўжываліся катаванні, выкарыстоўваліся метады допытаў, якія ўжо тады, пасля Другой сусветнай вайны, былі забароненыя. Адбываліся парушэнні правоў чалавека і гэтак далей. Спецслужбы або, іншымі словамі, выведныя службы існуюць у любой сучаснай палітычнай сістэме. Яны займаюцца зборам інфармацыі, маніторынгам і назіраннем, а таксама абаронай дзяржаўных сакрэтаў, канфідэнцыйнай інфармацыі, выяўленнем патэнцыйных пагроз унутры грамадства і гэтак далей. Але маштаб і інтэнсіўнасць іх дзейнасці – гэта, вядома, фундаментальнае адрозненне паміж дэмакратычнымі прававымі дзяржавамі і дыктатарскімі ды аўтарытарнымі сістэмамі. І, на жаль, я б сказаў, што гэта тычыцца Беларусі, а таксама Расіі, дзе спецслужба змяніла сваю назву, але, безумоўна, захоўваецца высокая ступень пераемнасці з савецкімі спецслужбамі. Сёння рэжым Лукашэнкі не будуе фізічнай сцяны, але пазбавіў беларусаў за мяжою магчымасці атрымліваць і працягваць пашпарты ў консульствах, фактычна прымушаючы іх вяртацца ў краіну, дзе ім можа пагражаць пераслед. Ці можна назваць такія пашпартныя абмежаванні сучаснай адміністрацыйнай сцяною? І наколькі гэтая палітыка нагадвае метады, якімі карысталася НДР? Гэта выглядае даволі параўнальна. Вядома, гэта розныя выпадкі і розныя часы, але на пэўным узроўні гэта параўнальныя формы абмежавання свабоды людзей. Пазбаўленне свабоды, перамяшчэння, магчымасці падарожнічаць і гэтак далей можа быць мякчэйшай формай абмежавання, чым фізічная сцяна. Фізічная берлінская сцяна была найбольш відавочным і драматычным увасабленнем падаўлення, у тым ліку таму, што пасля яе ўзвядзення грамадзян ГДР маглі застрэліць пры спробе ўцёкаў. Магчыма, сёння мы не бачым гэтага ў Беларусі ці калі параўноўваць у Расійскай Федэрацыі, але сцены ўсё роўна існуюць. І яны вельмі ускладняюць людзям магчымасць перамяшчацца, нават калі гаворка ідзе пра падарожжы, адукацыю і гэтак далей. Я магу толькі ўявіць, наколькі моцна гэта абмяжоўвае паўсядзённае жыццё людзей у самых розных аспектах. Лукашенко неаднаразова прызнаваў, што ў Беларусі існуе дыктатура і сцвярджаў, што яна дазваляе хутчэй прымаць пастановы і больш эфектыўна кіраваць краіною. Ці сапраўды аўтарытарная сістэма можа быць больш эфектыўнай за дэмакратыю, альбо адсутнасць падзелу ўладаў, незалежных інстытутаў і грамадскага кантролю непазбежна вядзе да памылак, карупцыі і рэпрэсіяў. Гэта выдатнае пытанне, і яно зноў і зноў паўстае перад грамадствамі ва ўсім свеце, і не ў апошнюю чаргу ў маёй галіне паліталогіі. Мы раз-пораз назіраем своеасаблівую амаль рамантызацыю аўтарытарных моцных лідараў, звычайна аднаасобных кіраўнікоў, якія могуць эфектыўна праводзіць свае пастановы. У пэўным сэнсе гэта выглядае прывабна, ці не так? Не трэба праходзіць праз усю бюрократыю, дзясяткі камітэтаў, слуханні з удзелам зацікаўленых груп і гэтак далей. У гэтым сэнсе лёгкасць прыняцця пастановаў сапраўды можа выглядаць як эфектыўнасць, але мы павінны спытаць сябе, ці сапраўды гэта эфектыўна. Хуткае прыняцце пастановаў у многіх выпадках, калі не ў большасці, не абавязкова
абавязкова эфектыўнае. Яно можа быць аператыўным, можа быць хуткім, але пры гэтым паддавацца памылкам і карупцыі. Карупцыя здараецца паўсюль, але кантроль над ёю вельмі абмежаваны, калі ўлада сканцэнтраваная ў руках аднаго чалавека, а іншыя ўсё больш баяцца крытыкаваць. А крытыка дазваляе пачуць больш меркаванняў, атрымаць лепшую інфармацыю і лепшыя ацэнкі. Таму важна, каб лідары і інстытуты маглі атрымліваць інфармацыю з розных крыніц. І гэта ў інтарэсах тых, хто знаходзіцца ва ўладзе. Магчыма, не ў кароткатэрміновай перспектыве, але ў сярэднятэрміновай і доўгатэрміновай, безумоўна. Для гэтага патрэбна адкрытае грамадства, свабодная прэса і адкрытыя крыніцы інфармацыі. Таму такая сістэма неэфектыўная, відавочна неэфектыўная. Яна можа дазваляць хутка прымаць пастановы. Гэта зручна для тых, хто іх прымае. Але для ўсіх груп, якія гэтыя пастановы закранаюць, гэта не тая эфектыўнасць, якой большасць людзей сапраўды павінна жадаць. Прыход Гітлера да ўлады ў 1933 годзе знішчыў Ваймарскую рэспубліку і дэмакратыю ў Нямецчыне. Але гэта адбылося не адразу, а крок за крокам, праз паступовае аслабленне парламенту, незалежных інстытутаў і знішчэння грамадзянскіх свабодаў. Падобным чынам Лукашенко ў Беларусі і Пуцін у Расіі паступова зліквідавалі дэмакратычныя інстытуты і сканцэнтравалі ўсю ўладу ў сваіх руках. На якім этапе, на вашу думку, яшчэ было магчыма спыніць гэты працэс у Беларусі і Расіі? Як грамадства можа своечасова заўважыць пагрозу ператварэння дэмакратыі ў дыктатуру і не дапусціць гэтага ў будучыні? Гэта адно з найважнейшых пытанняў, якія мы павінны задаваць сабе як грамадзяне, а не толькі як палітолагі. Грамадзяне самых розных краін, у які самы позні момант павінна ўзнікнуць супрацьдзеянне. Калі неабходна ўзмацніць крытыку і палітычны ўдзел? Ці не павінны ўсе мы, як грамадзяне, асабліва тыя, каму пашчасціла жыць у дэмакратычных прававых дзяржавах, вучыцца на цяжкасцях, з якімі сутыкаюцца звычайныя грамадзяне ў такіх краінах, як Беларусь і Расійская Федэрацыя? Чаму мы можам навучыцца, азіраючыся на гісторыю? Вельмі цяжка вызначыць, калі надыходзіць апошняя мяжа, той пераломны момант. У гэтым і заключаецца частка праблемы. Аўтарытарныя кіраўнікі зноў і зноў дэманструюць нам паступовы, крок за крокам, дэмантаж вяршэнства права, падзелу ўладаў пэўных правоў і гэтак далей. Беларусь і Расійская Федэрацыя паказалі гэта, як і шэраг іншых краін. Пэўны час падобная тэндэнцыя назіралася ў Венгрыі і Польшчы, а ў ЗША мы бачым яе пры Дональду Трампу. Абмежаванне правоў людзей, пашырэнне паўнамоцтва ў паліцыі, узмацненне кантролю і абмежаванне свабоды прэсы. Усё гэта павінна быць сур'ёзнымі папераджальнымі сігналамі, каб мы не чакалі занадта доўга і не дазвалялі працэсу дэмакратычнага адкату і аўтарытарызму зайсці занадта далёка. Я думаю, што гэта адзін з найважнейшых урокаў, якія мы павінны вынесці з гісторыі Ваймарскай рэспублікі і яе падзення, а таксама з сучасных прыкладаў аўтарытарных рэжымаў. Спадарства, і на гэтым мы завяршаем нашу студыю Белсат. Дзякую ўсім, хто пісаў каментары в нашай чаце трансляцыі. Меркаванняў было вельмі шмат. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. Зычым спадарству добрага вечара. Пакуль.